Распачаць сваю справу прапануюць беспрацоўным жыхарам прынюмання. Для рэалізацыі цікавых бізнес-ідэй гэта катэгорыя грамадзян можа разлічваць на пэўную фінансавую падтрымку дзяржавы. Размова ідзе аб бязвыплатных субсідыях. Умовы іх атрымання профільныя спецыялісты падрабязна патлумачылі гродзенцам у рамках інфармацыйнага мерапрыемства. Кожны ахвотны змог пабываць на кансультацыі і даведацца, якія дакументы неабходна сабраць, каб стаць уладальнікам дзяржаўнай субсідыі. На дадзены момант яе памер перавышае 2000 рублёў. Данную финансовую помощь могут получить наши безработные граждане, состоящие у нас на учете и претендующие на получение финансовой помощи. Для этого им необходимо написать заявление и предоставить бизнес-план, то есть технико-экономическое обоснование. Для того, чтобы написать бизнес-план, мы оказываем помощь, направляем их на бесплатные, короткие, 5-дневные курсы, где людям помогают написать бизнес-план. Так, размер субсидии на сегодня составляет 2173 рубля. На эти деньги человек может закупить какой-то инструмент, оборудование, оплатить услуги. Калі ва ўласным бізнэсе пратрымацца год не ўдасца, грошы давядзецца вярнуць. Аднак, па словах экспертаў, гэта разавыя выпадкі. Увогуле, такой форма дзяржаўнай падтрымкі штогод карыстаецца каля 70 гродзенцаў. Сёлета гэту планку ўжо ўдалося пераадолець. І, як прагназуецца, да канца года бязвыплатная субсідыя атрымае яшчэ больш жыхароў абласнога цэнтра.